Я забіў чалавека. Але што я магу казаць пра пакуты яго? Я голодны, правяры меркаванняў перад смяротным. Я забіў чалавека, не крануўшы пачатку шляху, што вядомы яму аднаму, не прайшоўшы паловы, што вядомыя блізкім ягоным. Я забіў чалавека, разам з ім я забіў чалавека ў сабе. І цікава, чаму мроецца мне, што забіў я? Мае рукі ніколі чужой крыві цяплыню не адчувалі. Я не бачыў ніколі непазбежнае развітанне цела з душою. Але вельмі пагана, ледзьве не даванітаў, бо не ведаю, колькі яшчэ. Неабходна герояў, неабходна ахвяраў нам даслаць у царства Аіда, каб натоўп пабудзіць ад спакусаў Марфея, што нарэшт как прывіду адраджэння ідэі. Нібы цвіль расце, дык віднее. Расце, дык віднее.